Так, бачу себе на стріме. Сябры, вітаю вас усіх. Рады бачу ўжо паведамленне ў чаціку. Рады ўсім пакуль 4 чалавекам, якія далучыліся. Калі ласка, каму не цяжка, кіньце гэтую спасылку на стрым сваім сябрам, знаёмым. Адзін момент. Думаю, чаго гэта не хапае. Аказалася, мікрафона не хапае. Увесь час я яго забываюся. Калі ласка, скажыце, як зараз гук, і будзем ужо пачынаць. Сёння у нас не самая такая насычаная, не самы насычаны тыдзень атрымаўся, больш насычаны міжнароднымі падзеямі, чым беларускімі. Аднак і ў Беларусі тое сёе цікавае адбылося, і тое, што датычна Беларусі, нават калі не ў нас у краіне адбываецца, а дзесьці звонку, былі розныя падзеі, і ёсць у нас што абмеркаваць. Таксама прашу вас, калі ласка, рыхтуйце свае пытанні, задавайце пытанні ў чацік. Зараз паглядзім, што як тут. Зробім анонс і пойдзем уже непасрэдна. Так. Владимир Кисляк гавора Луку валіць. Мы, піша Владимир Кисляк, мы замест дзеянняў, шмат які гаворыцца, не жадаючы выходзіць з зоны камфорту, вечар, канал, канапа, айфон, кіно. Ну, ведаеце, я б не сказаў, што гэта так. У эміграцыі сотні і тысячы, мусіць, беларусаў працуюць на перамены. У Беларусі тысячы беларусаў ніяк не ў зоне камфорта сядзяць у турмах за змаганне за гэтыя перамены, так што я з вамі не пагаджуся. Нічога не мяняецца тысячы гадоў, ну неправда. Все змяняецца, але не так хутка, як нам бы хацелася. Так што меней песімізму, болей проста дзеянняў, асэнсаваных дзеянняў, і ўсё будзе добра. Так, Омар на яме, Небарака, піша, што ўсё добра. Ну што, сябры, тады пачынаем. Значыцца, наша сённяшняя праграма спачатку гэта навіны, якія вы маглі прапусціць, пасля чаго Іран. Паглядзім, што там у нас адбываецца, таму што гэтую краіну мы не пакінем. Гэта людзі, якія столькі жыццяў аддалі за свабоду за сваю, і мы ўжо будзем сачыць да апошняга, пакуль, будзем спадзявацца, гэта будзе хутка, не адбудзецца калапс гэтага злачыннага рэжыму. Ну а пасля паразмаўляем пра эфект спалёных Wildberries на беларускую эканоміку і на беларусаў, і нават на нашае геапалітычнае становішча. Падрыхтаваў я для вас такі цікавы тэйк, хацеў бы таксама пачуць вашае меркаванне. Ну што, вітаю яшчэ раз усіх. Нагадываю, пастаўце лайк, калі ласка, гэтаму відэа. Падзяліцеся спасылкай з сябрамі, калі вы можаце гэта зрабіць без наступстваў для сябе. І пойдам. Значыцца, у Анголе, гэта краіна ў Афрыцы, калі хто не ведае, двух расійскіх грамадзянаў, Ігара Рачына і Льва Лакштанова, асудзілі за шпіянаж. Вось гэтыя грамадзяне. Зараз мы павялічым іх крышачку. Вось гэтыя грамадзяне. Значыцца, іх улады Анголы абвінавацілі іх у тым, што яны рыхтавалі дзяржаўны пераварот, арганізоўвалі пратэсты з-за цэнаў на паліва, а таксама распаўсюджвалі пра расійскую прапаганду ў сацыяльных сетках. Ну, аб чым гэта нам гаворыць? Ужо не я першы заўважыў, канешне, што Расія імкнецца пашыраць свой уплыў там, дзе раней яго не было, ці было мала, тое ж Малі, да прыкладу, так, дзе вагнераўцы паспрабавалі паставіць пад кантроль вайскова-палітычную сітуацыю. Вось зараз яшчэ і Ангола. Туды вкідаюцца немалыя сродкі, таму што гэта Афрыка бачыцца расійскаму кіраўніцтву як такое вялікае неўзаранае поле,
такі непачаты дзірван, дзе можна працаваць і здабываць тамтэйшыя рэсурсы, падкупаць, карумпаваць тамтэйшыя ўрады і здабываць, скажем так, уплыў на такой дзелянцы, якая яшчэ не была ахопленая буйнымі геапалітычнымі дзельцамі. То бок урады там часта слабыя, насельніцтва паддаецца прапагандзе досыць лёгка, можна туды ўводзіць свае проксі-сілы і там набываць уплыў. Ну вось Ангола пастаралася і у моманце купіравала гэтыя спробы. Так, далей. У чацвер 23 ліпеня ЗША адмянілі санкцыі ў дачыненні да кампаніі Белкапстіл, якая размешчаная ў Майамі. Белкапстіл з'яўляецца кампаніяй, якая стварае сумеснае прадпрыемства з ААД «Беларускі металургічны завод», якая, ў сваю чаргу, кіруючая кампанія холдынгу «Беларуская металургічная кампанія». Кампанія трапіла пад санкцыі ЗША ў жніўні 23 года за менавіта вайсковыя моманты. Тады ж санкцыі супраць іх вёл і Еўрапейскі саюз. У жніўні 23-го адзначаліся, што БМЗ адзначаліся на сайце Міністэрства фінансаў ЗША, што БМЗ ўваходзіць у пяцёрку найбуйнейшых дзяржаўных прадпрыемстваў Беларусі. Яна вырабляе розную сталёвую прадукцыю як для ўнутранага рынку, гэтак і на экспарт. Вельмі цікавы крок, мне падаецца, дарма яму не была нададзена належная ўвага ў СМІ, таму што ўсе папярэднія зняцці санкцый ЗША з беларускіх кампаній адбываліся адначасова з вызваленнем палітвязняў. У прыватнасці мяне абмянялі на зняцце санкцый з Белаві разам яшчэ 51 палітвязням. А тут, бачыце, санкцыі знялі, но пакуль ніякіх вызваленняў мы не бачым. Што гэта? Я не ведаю, неахвота, конечно, гадаць, прыдумваць, але вельмі хочацца верыць, што будуць далейшыя вызваленні. І тут варта прыгадаць словы Святланы Ціханаўскай, сказаныя блізу тыдня таму, што праца ў гэтым накірунку ідзе, і хаця Крыстафер Сміт быў перасунуты на прадстаўнік па ўсходняй Еўропе з боку Амерыкі, быў вялікі, насамрэч, вялікі прыхільнік Беларусі, беларушчыны, беларускай дэмакратыі. Ён быў перасунуты на Малдову, і застаўся Джон Коул, так, і тым не менш, хаця пакуль што ніякіх вызваленняў даўно не было, заверыла Святлана Ціханаўская, што праца ў гэтым накірунку вядзецца, нічога не спынілася, ёсць зрухі, і, напэўна, хутка штосьці будзе, вызваленні будуць. І вот, праходзіць тыдзень, здымаюць санкцыі з вось гэтай кампаніі, дачкі БМЗ. Будзем спадзявацца, што гэта сведчыць аб тым, што нейкія крокі будуць таксама на нашу карысці з беларускага рэжыму, з боку беларускага рэжыму хутка. Адны санкцыі здымаюцца, іншыя накладаюцца, у прыватнасці на Грузію. Упершыню Еўразвяз увёў санкцыі супраць грузінскага прадпрыемства, это Кулеўскі нафтаперапрацоўчы завод. У чацвер Еўрапейскі звяз зрабіў гэта ў рамках 21-го пакету санкцый супраць Расіі, таму што гэты завод працуе з расійскай нафтай. Яна, Роснефть, пачала туды пастаўляць яшчэ у, па-мойму, мінулым годзе сырую нафту на перапрацоўку. Меркуецца, што гэтыя абмежаванні на любыя фінансавыя здзелкі з Кулеўскім заводам пачнуць дзейнічаць праз 6 месяцаў. Што, канешне, для нас не вельмі добра, гэта вельмі доўга, як па мне. Ну, мусіць, так вымагае нейкія іхнія фінансавыя бюракратычныя перашкоды гэта патрабуюць. Але, канешне, мне асабіста не вельмі прыемна чытаць, што нафту і та яны перапрацоўваюць зараз, а санкцыі запрацуюць толькі праз 6 месяцаў. Ну, дзеля справядлівасці трэба сказаць, што грузінскі ўрад заверыў, што яны прымуць усе мажлівыя меры для таго, каб спыніць супрацу з расійскай нафтавай кампаніяй, з Роснефтью, так? Ну, канешне, наколькі можна верыць гэтае пытанне, ну, а сама кампанія заявіла, што мы выправімся, мы спынім усё гэта, мы не будзем супрацоўнічаць і гэтак далей. Паглядзім на гэта, як яна будзе далей. Далей, здрада месяца, напэўна, нават 2 здрады. Ну, здрада, это, конечно, ў іранічным сэнсе зараз кажу.
адбылося наступнае ў ЗША. Спачатку вядомая мага-блогерка Лаура Лумер, калі чулі пра такую, пераабулася, і хаця яна падтрымлівала досыць доўгі час Расію ў гэтым канфлікце, ганьбіла ўкраіну, раптам з ёй адбылася перамены. Значит, вот эта Лаура Лумер, гэта блогерка, трампістка, якая гадамі штурхала антыукраінскую прапаганду і, дарэчы, была вельмі ўплывовым, а можа і зараз ёсць, чалавекам у атачэнні Трампа, паслала неяк свайго журналіста ва ўкраіну, а па ягоным вяртанні змяніла сваё стаўленне да ўкраіна-расійскай вайны. Цытую яе. Цяпер калі я бачу, як яны, расіяне, кажуць нешта кшталту, нам трэба дэнацыфікаваць Украіну, і мы павінны працягваць нашу жорсткую вайну супраць Украіны, пры гэтым выдаючы сябе за нейкую праваслаўную хрысціянскую краіну, адначасова забіваючы тысячы, сотні тысяч маладых хрысціян ва ўкраіне, а яшчэ падтрымліваючы сапраўдных неанацыстаў у ЗША. Я думаю, вось гэта так. Мы купіліся на расійскую прапаганду. Я купілася на расійскую прапаганду. Досыць рэдкі выпадак, насамрэч, калі чалавек прызнае, што ён памыляўся, быў падмануты, прытым падмануты доўгі час і так рэзка змяняе старану. І недавно, вось літаральна на днях, Лаура Лумер з'ездзіла ў ЗША, записала там відэа, у ЗША, ва Ўкраіну, записала там відэа, дзе распавяла, як яна схадзіла ў тамтэйшы Макдональдс. Ну, зараз мы паглядзім, яно там 5-6 хвілін, цалкам глядзець не будзем, адзін фрагментик толькі. Laura Loomer here. I am currently in the middle of Kyiv, Ukraine, and as you can see behind me, I'm at McDonald's, right? Because what type of American in Moscow, Russia? Is that mine? 2752? Yeah? Thank you. Well, I just got my real McDonald's cheeseburger, my real McDonald's French fries, and my real McDonald's American Coca-Cola. None of that fake shit that they have in Moscow, Russia, because, well, here in Kyiv, they're not sanctioned. Карацей, яна так жорстка троліць Рашку, гаворыць, што вот урэшце я зараз у Киеве, дзе я паела ў сапраўдным амерыканскім Макдональдсе, взяла себе сапраўдны чизбургер, сапраўдную амерыканскую кока-колу, а не тое лайно, якое яны прадаюць у Рашцы пад выглядам псеўда-Макдональдса. Ну, вы ведаеце, там гэтыя кампаніі мясцовыя пазамянялі Макдональдс, павыкупалі кампаніі, магутнасці вытворчыя і рэстараны. По-моему, назваліся «Вкусно» и «Точка» у России. И вот она зараз троллит Россию, говорит, ну, потому что они не под санкциями, я могу зараз поесть нормальный чизбургер и кока-колу. А для американцев это, как вы разумеете, вельми важно. Они великие патриоты своей кока-колы. Вот. Такі добры момант. І што яшчэ? Літаральна на днях яшчэ адзін буйны мага-блогер Тім Пул, які называў Украіну, увага, галоўным ворагам ЗША, наўпрост атрымоўваў грошы ад Russia Today, паведамлялася, што яму, уявіце сабе, $100 000 давалі за адзін сюжэт. Стаў таксама на бок Украіны. Цытата. «Украіна змагаецца за сваё існаванне супраць варожага дыктатара. Зараз я бачу важнасць перамогі Украіны супраць Расіі. Я спадзяюся, Трамп і людзі ЗША акажуць сваю падтрымку». Ён ніяк не патлумачыў сваю такую ідэйную метамарфозу. Але для нас важна што ў Лауры Лумер 1,9 мільёнаў падпісчыкаў у Іксе, а ў Тіма Пула 2,7 мільёна падпісчыкаў. То бок гэта рэальна людзі, якія ўплываюць на грамадскую думку, і яны знаходзяцца побач з Трампам. Это супер. Это супер. Адное, што толькі мне вядома цікава прычына такога рэзкага іхняга пераабування. Розныя ёсць варыянты. Хтосьці гаворыць, што выбары на носе, а паколькі большасць рэспубліканскага электарату дагэтуль падтрымлівае Украіну, яны імкнуцца патрапіць вось гэты струмень, каб не перці супраць грамадскай думкі. Мажліва. Я лічу, што хутчэй за ўсё яны проста пабачылі, што Украіна перамагае, што адбываецца пералом у вайне, і проста перайшлі на бок больш моцнага. То бок аўтарытарнага складу людзі, а сярод рэспубліканцаў такіх шмат, ім уласціва падтрымліваць мацнейшага,
супраць слабейшага. Не так, як вось многім з нас, так? Нам наадварот хочацца падтрымаць ахвару, хочацца падтрымаць таго, хто слабейшага і стаў пацярпеў ад агрэсіі. А вось яны такія людзі, і калі яны бачаць, што хтосьці надзьмуў свае мускулы, стаў мацнейшы, хтосьці перамагае, яны проста перамётваюцца, перакінчык, па-беларускі ёсць такое добрае слово, перакінчык. Чалавек, які змяняе бок у залежнасці ад кан'юнктуры. Вось яны перакінуліся на бок больш моцнага. Гэта моя такая здагадка. Ну і з іншага боку не можна выключаць, што рэальна паўплывала вось гэтая атака на Кіева-Печерскую лаўру, бо большасць мага-рэспубліканцаў, яны такія прям суперхрысціяне, ну прынамсі на словах. Вось, і не можна выключаць, што гэта таксама паўплывала. Ну, але спадзяюся і цалкам мажліва, што гэтае перабыванне не апошняе. Такер Карлсон пакуль што яшчэ трымаецца. Дарэчы, яму яго Лаура Лумер называет Такер Катарлсон, намякаючы на тое, што яго спансуе Катар і тэлеканал Аль-Джазіра. Вось. Спадзяёмся, што гэта не апошнія такія двукосі здрады. Яшчэ наконт Трампа. Учора адбылася у Белым доме такая вечарына, называецца вечера асацыяцыі карэспандэнтаў Белага дому. Это штогадовая імпрэза, дзе прэзідэнты ЗША традыцыйна выступаюць з іранічнымі такімі саркастычнымі прамовамі перад рэпарцёрамі, стэндапят, хахмят, ну і тым ліку там пра саміх сябе часта жартуюць. Але гэтым разам Трамп, як паведамляецца, ягоныя жарты не вельмі заходзілі, плюс яны не былі імправізацыямі, чыталіся з тэлепромптера, і ён двойчы пажартаваў пра свой трэці тэрмін. Што вось я пайду на трэці тэрмін, апрану бейсболку Трамп 2028, потым, правда, сказал, ну, это жарт. Не ведаю, што там смяяліся, не смяяліся гэтага жарта. Але чаму я гэта ўзгадаў, што часта прыходзіцца ад людзей у Фейсбуку чытаць такое меркаванне, што Трамп дыктатар, ён пойдзе на трэці тэрмін, все, это апошнія выбары ў ЗША. Я такое не раз, а не два чытаў, здавалася б, не глупых людзей, што Трамп ідзе на трэці тэрмін, все, там тра-та-та, ён і вайну пачаў для таго, каб усталяваць дыктатуру і пайсці на трэці тэрмін. І рэальна это робіцца такое папулярнае досыць меркаванне сярод беларусаў, там расейцаў некаторых. Я чытаю, я проста афігеваю з таго, наколькі ў людзей тунэльнае мысленне, што яны усю палітыку, якую яны бачаць у свеце, у ЗША яшчэ недзе, яны ўсё мераюць меркамі Беларусі, што вось нейкі чел залез на вяршыну ўлады, захацеў пашоў на трэці тэрмін, захацеў на чацвёрты. Гэта таксама проста, як гэта зрабіў Лукашенко альбо Путін. Але, сябры, хочацца сказаць, што ЗША 250-гадовая традыцыя дэмакратыі. Вы уяўляеце, што такое, якія там дэмакратычныя інстытуты, наколькі моцныя? 250 год. Як вы сабе ўяўляеце аднаго чалавека, каб ён іх разбурыў вось так вось проста адным рухам, захацеў і пайшоў? Ці можа Трамп пайсці на трэці тэрмін? Безумоўна, можа. Але для таго, каб гэта зрабіць, яму трэба здзейсніць адну невялічкую рэч. Гэта выйграць грамадзянскую вайну ЗША. То бок пасля таго, як ён ліквідуе ўсіх сваіх палітычных апанентаў, пераможа ў грамадзянскай вайне, тады ён, канешне, можа на трэці тэрмін стаць прэзідэнтам. А без гэтага, не, я не думаю, што гэта мажліва. Так, мазырскі НПЗ, зноў жа наконт санкцый. Знялі амерыканцы з дачкі БМЗ санкцыі, затое еўрапейцы 21-м пакетам увялі санкцыі супраць мазырскага НПЗ, за тое, што ён уваходзіць у канцэрн Белнефтехім і перапрацоўвае расійскую нафту. Акрамя таго, беларускія прадпрыемствы патрапілі Чіп і Дып, прадавец электронікі і кампанентам, Рагачоўскі завод Дыяпраектар, вытворца аптычных прыладаў, і канструктарскае бюро Дысплей, распрацоўшчык манітораў для працы ў асаблівых умовах. Завод карпусных вырабаў, афіцыйна там парашковая металургія, а насамрэч артылерыйскія снарады вырабляюць. Карацей, падчысцілі такія лазейкі, як кажуць у нас большасць экспертаў, проста пазакрывалі дзіркі, праз якія абыходзіліся ранейшыя санкцыі. Нічога супер такого катастрафічнага для рэжыму гэта няма, але проста працяг планамернага ціску на расійскую эканоміку і на яе, скажем так, памагатую беларускую эканоміку.
Так, сябры, зараз я пагляджу, што там у нас у чаце, і мы перайдзем да Ірана. Так, небарака. Мікола, чаму нас цешаць слёзы ды вы расіян? Чаму падабаецца глядзець, як яна плыне? Ці гэта не античалавеча, ці нешта накшталт? З пункту гледжання хрысціянства, напрыклад, твоё стаўленне. Добрае пытанне. Такое глыбокае, і насамрэч я цешуся, выем вось гэтых вось, як бы іх так назваць, простых людей, которые мы же ни при чем, мы же на маленькие люди, мы ни на что не можем поплывать. Калі у іх гараць склады, калі у іх гарыць тавар, калі у іх за удараў Украіны непрыемнасці ў жыцці, у бізнесе, у эканоміцы, са святлом, з інтэрнетам, я радуюся. Так, я радуюся. Наколькі гэта па-хрысціянску, ведаеце, складана сказаць, мусіць не вельмі па-хрысціянску, і тут я не магу сказаць, што я вельмі задаволены сабой, аднак ўсё роўна ў мяне пераважае вось гэтае вось пачуццё радасці ад наказання зла. Я лічу, і я магу гэта абгрунтаваць на пальцах, калі трэба, но не зараз, мажліва, наступны раз, што кожны расіец, які не заняў выразную антывайсковую пазіцыю, нясе калектыўную адказнасць за гэтую вайну. Сябры, дарагія, рэйтынг Пуціна ў той момант, калі ён анексаваў Крым, сягаў 89%. Вы можете сабе ўявіць. Я толькі сёння прачытаў водгукі, ведаеце, я вам зараз іх нават найду, каб не быць галаслоўным. Водгукі на Медузе, на то, як расійцы, чытачы Медузы, прашу заўважыць, чытачы Медузы рэагуюць на удары па інфраструктуры Wildberries, па НПЗ, па энергетыцы расійскай, як яны рэагуюць на расійскія удары. І вось што гавораць расійцы, чытачы Медузы. Зараз. Это варта таго, каб гэта зачытаць, раз ужо гаспадар Небарака падняў тэму. Алексей Ереван, то есть Ереван, глядзіце, это нейкі ліберальны чувак, да, то бок, мажліва, айцішнік, які з пачаткам вайны перабраўся з дрэннай дыктатарскай Расіі, дзе дрэнны Пуцін перабраўся ў больш бяспечнае і спрыяльнае месца, хутчэй за ўсё збег ад мабілізацыі. І вось што он піша. Удары по российским складам ничем не отличаются от атак по энергетике Украины. Чуете это? У меня уже начинает закипать. Если раньше Украина еще могла рассуждать об ошибке в маршруте дронов, о сопутствующем ущербе, то теперь все маски сброшены. Фактически Зеленский встал на одну сторону с Путиным. Они оба терроризируют мирное население и своей, и соседней страны. Если осенью Путин еще и бусификацию в РФ устроит, то вообще разница между странами исчезнет. Уровень репрессий в Украине уже давно догнал российский. Выявляеце, якая дэградацыя галаўнога мозга ў гэтых людзей, якія не могуць адрозніць ахвяру ад агрэсара, не могуць адрозніць, што вы, бляха-муха, прыпёрліся на тэрыторыю іншай краіны на сваіх танках, і зараз вам не падабаецца, што у вас фен згарэў на складзе. Вы забівалі людзей пачакамі. Вы гвалтили, вы там такую чернягу творили, понимаете? Ваши мальчики в трусиках, понимаете? А зараз вы незадоволены, что у вас не светло зникне, что у вас перебой с доставками товаров, что у вас кошты выросли. Ай-яй-яй, плохая Украина. Вы подтрымливали этой режим, вы ковали гэты фашизм российский. Своими голосами на выборах, 89%, вы чуете, своими податками. И только дзякуючы гэтаму, и своим молчанием, самое главное, своим молчанием, кто вышел на площадь при початку войны в Украине. Были акции у России, там средний класс вышли, но нават поравнании с нашим 20-м годом, з параўнанні прапарцыянальна з насельніцтвам Масквы, гэта мізер, гэта невялічкая частка моладзі сярэдняга класа, якія тады паднялі голас. Все остальные расійскія васяны,
яны рукоплескали, альбо просто промолчали. Поэтому шкадавання да іх у меня ніякага. Конечно, я прызнаю, вот это моя злорадство, калі ім кепска, и это не вельмі добра, это не вельмі по-хрысціянску, и я стараюсь это в массы не нести. Я могу дома позлорадствовать с жонкой, так, альбо написать некий язвительный комментар у трэц, просто хутчэй для хайпа, для забаўляння. Але, канешне, я не кажу, што все мусяць радавацца, хотя, конечно, я лічу, што они атрымоўваюць гэта цалкам справядліва. Я вам больш за тое скажу. Гэта яны будуць атрымоўваць яшчэ больш, і гэта толькі пачатак. І калі ўжо казаць пра будучыню, сябры, пакуль з расійцамі не адбудзецца тое, што адбылося з немцамі і з японцамі к 45-му году, то бок татальны раздалбэйшн, галеча, прыніжэнне нацыянальнае, каб яны пазнаёміліся з гвалтам і нястачай такога ўзроўню, вось як быў у Берліне в 45-м. Пакуль гэта з імі не адбудзецца на досыць працяглым адрэзку часу, яны не зразумеюць, што з імі не так. Яны не адмовяцца ад сваёй імперскай палітыкі, ад пагарды да суседніх народаў. Яны не адмовяцца ад свайго імперскага менталітэту. Расійскі менталітэт рашысцкі. Гэта все дерьмо, а мы великая Россия. Понимаете, вы же послухайте, как они называют суседей своих. Лабусы, чухонь, чурки, бульбаши, хохлы и так далее. Это придумано ими, и это у их у массах. Там одинковые проценты, кто у России не притримливается вот этой гнусного этого имперства. Это у их национальная идея. Вы этого из них не вытравите, поймите. Все расійцы несуць адказнасць за тое, што адбываецца. Не ўсе аднолькавую, канешне. Там афіцэр ФСБ гэта адно, працоўны на Алабузе палітэх гэта другое, а там нейкі гарадскі сярэдні клас, які петляў і, мажліва, хадзіў на акцыі антывайсковыя, гэта трэцяе. Аднак у той ці іншай ступені адказнасць несуць усе. І для мяне па-асабістаму любы расіец, які не заняў выразнай антывайсковай пазіцыі, гэта непаўнавартасны чалавек. Это фашыст. Фашыст альбо той, хто спачувае фашыстам. Па-чалавечы я вельмі разумею расійцаў, і мне я іх шкадую, тых, якія занялі гэтую пазіцыю, якія за яе пацярпелі, альбо эмігравалі. Таму што яны зараз будуць несці на сябе гэтую ганьбу, гэтую стыгму свайго долбанага фашысцкага пашпарту, так, расійскага, сваёй мовы фашысцкай. Яны будуць гэта несці на сябе несправядліва, потому што яны ў гэтым не ўдзельнічалі. Мне вельмі шкада іх па-чалавечы, але гэта так. Але яны будуць гэта несці разам з усімі расійцамі. Непазбежнасць. Так, на жаль, працуе гісторыю. Як не ўсе немцы ўдзельнічалі ў злачынствах нацыянал-сацыялізма. Але яны пагібалі пад бомбамі гэтаксама ж, як і тыя, хто ўдзельнічаў. Так яно працуе, на жаль, у гісторыі працуе калектыўная адказнасць. Вось, мусіць, сказаў то, што я хацеў на гэтую тэму. Вось, што яшчэ дадаць? Мусіць, усё. Я проста шмат на гэты конт разважаў, сапраўды тут маецца маральная дылема. Я думаю, да, можа такое уже зусім вы можете заўважыць, што я, да прыкладу, не ўжываю у публічнай сферы там такія нейкія абразлівыя мінушкі ў дачыненні да расійцаў, да, якія ёсць, да прыкладу, у украінцаў, там кацапы, маскалі. Я кажу расейцы заўсёды. Расейцы, то бок я все роўна я стараюся раздзяляць тых расейцаў, якія ўдзельнічаюць у злачынствах Пуціна, якія падтрымліваюць гэтую вайну, і допускаю, што ёсць, не допускаю, ведаю, што ёсць іх, вот тыя, пра каго я толькі што сказаў, што гэта тыя, хто і эміграваў, тыя, хто і сядзіць у турмах за антывайсковы супраціў. Я іх паважаю, гэта мужныя, смелыя людзі, малайцы, але, сябры, заўсёды памятайце, гэта долі адсоткаў Расіі. Гэта вельмі маленький адсотак насельніцтва. Вось. Так, Александр Яркулевич, дзякуй за вашу працу, жыве Беларусь. Дзякуй вам, што прыходзіце, жыве вечна. Што, паехалі.
а перед 27 чалавек наглядзець, дарагія сябры, я толькі нагадаю, калі ласка, если вам блізка тое, што раблю, падтрымайце капейчынай. Уверсе бачыце мой патрыон, рабіцеся патронам, вы мне вельмі этим дапаможаце, таму што нам трэба пашырацца, нам трэба рабіць гэтую працу разам. Адзін я не здолею дагрукацца, не здолею дагрукацца да той колькасці беларусаў, якая нам патрэбна, каб нас слухала. І адзін я ўвогуле мала што магу, а з вашай падтрымкай змагу вельмі шмат. Таму калі ласка, далучайцеся да маёй працы, хто хоча аднаразовым донатам, усе спасылкі ў апісанні, хто хоча рабіцеся патронамі. Другое, канешне, было б нашмат лепей. І аграмадны дзякуй, я проста абдымаю усіх тых, хто ўжо гэта зрабіў, хто ўжо стаў патронамі, хто данаціць мне пасля стрыму. Аграмадны дзякуй вам. Так, паехалі далей. Іран. Што ў нас па Ірану, якія навіны? Ну, апошнія 13 дзён працягваліся штодзённыя ракетныя ўдары па іранскай вайсковай інфраструктуры, і апошні быў учора. Трамп за гэты час неаднаразова казаў пра мажлівасць наземнага ўварвання, але пакуль не зразумела, ці тое гэта блеф для таго, каб націснуць на іранскі рэжым, ці тое гэта будзе сапраўды. Армузскі праліў фактычна стаіць, праходзіць па 2 судны на дзень. Кошт на нафту пакуль расце, але яшчэ не дасягнуў піку, які мы бачылі падчас папярэдняй аперацыі. Саудыты пачалі біць па партовым горадзе Худейда. Это Йемен. Вось гэты горад. Ён тут вось знаходзіцца, бачыце, на беразе Баб-эль-Мандебскага праліву. А пачалі біць у адказ таго, што хусіты з руху Ансар-Алла атакавалі саудаўскі танкер, які правозіў нафту праз Баб-эль-Мандебскі праліў. Хусіты гэта, калі хто забыўся, шыіцкі рух, які кантралюе частку Йемена. Вось можаце бачыць на мапе чырвоным зафарбавана іхняя зона кантролю. Я заўсёды кекаю, ну я, можаце, ўжо вам мусіць казаў уже, што Ансар-Алла пераводзіцца як дапаможнікі Аллаха. Ну, то бок памагатыя Бога. Такая, да, без прэтэнзій назва. Вось. І іх пачалі далбіць саудыты ў адказ на гэты удар. Ну, то бок цалкам чакана Іран пачаў разыгрываць гэтую йеменскую карту, хусіцкую дакладней, актывізаваў сваіх проксі ў рэгіёне, і для таго, каб зрабіць гэтую вайну больш дарагой, костлі, так бы мовіць, для амерыканцаў. Не ведаю, наколькі ў іх гэта атрымаецца, спадзяюся, што не. І вось такая супер навіна, вельмі цікавая, літаральна за пару гадзін да стрыма я даведаўся. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі паведаміў, аб гэтым сказаў першапачаткова канал Iran International, што украінскія сілы дасягнулі добрых вынікаў падчас удараў па расійскіх аб'ектах у Каспійскім моры. У тым ліку па суднах, якія выкарыстоўваліся для перавозкі вайсковых грузаў у Іран і па расійскіх ваенных караблях. То бок, калі Украіна пачала выдалбваць іранскі вайсковы флот, гэта ж зусім іншы калінкор. Гэта ўжо стварэнне, ну, як я бачу гэта, прынамсі, у сваім жаданні, і як відаць, гэта вымалёўваецца, тое, што гэта ўжо нейкі агульны фронт супраць вось гэтай аўтарытарнага інтэрнацыяналу. Раней, мы ведаем, Зеленскі сустракаўся з галоўным апазіцыянерам іранскім Шахам Рыза Пехлаві, які жыве ў Нью-Йорку, па-моему, нават двойчы сустракаўся. Адзін раз у Адэсе ён у Адэсу прыязджаў на канферэнцыю нейкую, і адзін раз у Кіеве, калі не памыляюся. Вось. І калі ўжо Украіна пачала включацца у далбёжку іранскіх вайсковых суднаў, ну, не будзем гадаць, што з гэтага можа атрымацца, але гэта гаворыць, што проста дзеянні Украіны выходзяць на міжнародную арэну. Раней яны яшчэ дапамагалі ў Малі змагацца супраць мясцовым паўстанцам, дапамагалі супраць ЧВК Вагнера. Калі зараз яшчэ ўключацца туды, ну гэта проста гаворыць аб моцным геапалітычным росце Украіны. Гэта ўжо сусветны гулец, як мінімум рэгіянальны, то і сусветны, так, на арэне супрацьстаяння аўтарытарнаму інтэрнацыяналу. Паглядзім, пакуль што падрабязнасцяў на гэты конт не было, што як Іран на гэта адрэагаваў, але Іран, каб быць ужо сумленнымі, даўно вядзе
апасрэдаваную вайну супраць Украіны. Больш за 50 тысяч шахедаў дронаў было, это дадзеныя яшчэ трохмесячнай даўніны, я вам кажу, было альбо вытварана непасрэдна ў Іране і пастаўлена ў Расію, каб быць запушчанымі па Ўкраіне, альбо вытварана па іранскіх тэхналогіях, па іранскай ліцэнзіі з іранскімі спецыялістамі у самой Расіі і скарыстана пасля супраць Украіны. То бок Іран не быў нейтральным і пакаранне ім цалкам заслужанае. Вось. Так што Каспійскае мора ўжо для Ірана небяспечнае. І для Расіі, зразумела, таксама. Ну, яшчэ адну навіну разгледзім і перайдзем ужо да асноўнага блоку. Пажар на інтэграле. Значыцца, я думаю, усе, напэўна, чыталі гэтую навіну. Я не буду зараз вам паказваць відэа, яно не вельмі інфарматыўнае. МНСаўскае відэа. Адныя пішуць, што быў выбух там адбыўся, другія не пішуць нічога пра выбух. Па розных дадзеных ад 23 да 25 пажарных разлікаў туды прыехала. Гэта досыць шмат, з чаго я магу рабіць выснову, што пажар быў даволі сур'ёзны. Для нас важна што інтэграл робіць запцацкі для расійскіх ракет, у прыватнасці мікрасхемы для арэшнікаў і для іншай расійскай балістыкі. Такім чынам для украінцаў гэта цалкам легітымная вайсковая мэта. Што гэта было за ўзгаранне? Ці то гэта быў вынік украінскай дыверсіі, ці то сама па тэхнічных прычынах, незалежна ніяк ад Украіны. Я не ведаю, гадаць зараз не буду. Ну, я думаю, у меня такіх інсайдаў няма, але я спадзяюся, мы іх у хуткім часе атрымаем. Мажліва, СБУ скажа, што это была іхняя аперацыя, альбо ГУР. Паглядзім, вельмі цікава. Ну, калі што, мая асабістая пазіцыя, як беларуса, як рэвалюцыянера, як патрыёта Беларусі і Еўропы, што Украіна мае поўнае права на атаку вайсковых аб'ектаў на тэрыторыі Беларусі. Таму што на гэтых вайсковых аб'ектах ствараецца абсталяванне, якое забівае украінцаў. Яны ў праве абараняць сваіх людзей, і мы мусім яшчэ, не мы, дакладней, беларускі рэжым мусіць яшчэ падзякаваць, што Украіна дагэтуль гэтага не зрабіла. Не забіла на тэрыторыі Беларусі аніводнага беларуса, у тым ліку тых нягоднікаў, тых вырадкаў, якія сядзяць ці стаяць на гэтых заводах беларускіх і вырабляюць зброю для Расіі. Рамантуюць іхнія БМП, робяць для іх мікрасхемы, з дапамогай якіх потым забіваюць украінцаў. Все яны дагэтуль жывыя. І трэба насамрэч ім падзякаваць украінцам, што яны дагэтуль жывыя. Так, ну паглядзім, што там у чаціку. 31 чалавек глядзіць, чаціку нічога няма. Калі ёсць яшчэ ў вас пытанні, калі ласка, задавайце, а я перайду да Wildberries. Ну, я думаю, все ўжо бачылі гэтыя захапляльныя кадры з гэтымі слупамі дымам па Расіі. Вось сёння ўноч, па-мойму, яшчэ 3 склады уразілі ЗСУ. Што важна для нас? 4 мільёны чалавек у Беларусі, як лічацца, карысталіся гэтымі паслугамі Wildberries. Беларускі рынак онлайн-гандлю ім Лукашенка аддаў амаль цалкам. Ім і Азону таксама. Пасля прыезду ў лютым 25-го года такой Тацяны Кім, гэта кіраўніца гэтых Wildberries у Беларусь. На Wildberries таргуюць блізу 15 тысяч прадаўцоў з Беларусі. І продажы беларускіх тавараў перавысілі там на год больш за 2,3 мільярда рублёў. То бок гэта прыблізна 1 мільярд долараў. Гэта вельмі шмат. Многія з гэтых беларускіх прадаўцоў разарыліся. І гэта такая ланцуговая рэакцыя, калі знішчаецца склад, адбываецца разарэнне, адпаведна тых, у каго на гэтым складзе ляжаў тавар. Цалкам мажліва, што Wildberries увогуле закрыецца, потому што склады іх не працягнуць знішчаць і знішчаць. Гэта будзе азначаць таксама банкрутства з гэтых многіх, з гэтых 15 тысяч беларускіх прадпрымальнікаў. Што цікава, хутчэй за ўсё кампенсацыі за гэты страчаны тавар не будзе. Сёння прачытаў, што Wildberries пачалі выдаляць з асабістых кабінетаў дадзеныя аб рэштках тавару, якія засталіся на складах, каб не можна было прадаўцу
за свайго асабістага кабінета паглядзець, колькі ў меня там чаго засталося і запатрабаваць кампенсацыю. Пры этом яны все удаляюць, пры этом робяць гэта вціхую, без усялякіх паведамленняў. Уявіце, якое скотскае стаўленне да сваіх жа ўласных кліентаў, да, ось гэтай карпарацыі, да, сваіх мінарытарных, скажем так, прадпрымальнікаў, якія з імі супрацоўнічаюць. Вось, каб не трэба нічога было плаціць. Што для Расіі, якія наступствы гэта нясе, зразумела, то бок тыя склады, якія ацалелі, атрымаюць дадатковую нагрузку, маршруты стануць даўжэйшыя, кошты вырастуць, расходы на захоўванне, перавозку, калі они вырашуць ахоўваць свае склады, то это яшчэ і расходы на бяспеку, ўсё это будзе перакладзена на плечы спажыўца, пакупніка. Вось, праз кошты, камісіі, тарыфы і гэтак далей. Ну, як я ўжо сказаў, лічыцца, што, мажліва, Wildberries у Расіі увогуле разарыцца, тым больш да таго, што іх нармальна так пазыкаў было на гэты момант. Яшчэ цікава, што кампанія гэта будуе пад Мінскам комплекс плошчай каля 136 тысячаў квадратных метраў на 5-6 тысяч працоўных месцаў. Я асабіста не ведаю, я не такі суперэканаміст, але мне падаецца, што гэтая будоўля зараз пад вялікім пытаннем, таму што будаваць гэта трэба грошы, гэта трэба плаціць за арэнду плошчаў, ну, самой зямлі, так, гэта трэба саму нават гэты склад падтрымліваць у працоўным стане, гэта і электрычнасць, і абагрэў, і ўсё астатняе, там, не ведаю, ахова нават. Гэта ўсё таксама вымагае грошаў, хай не вельмі вялікіх, але ўсё ж такі, за якія грошы яны будуць зараз напаўняць гэты склад таварам, забяспечваць лагістыку, транспарт, чым плаціць заробак людзям, я асабіста не разумею. Так што мяркую, што это, ну, пад вялікім пытаннем будучыня далейшага Wildberries у Беларусі. І вельмі верагодна, што калі Wildberries разарыцца, то на месца гэтага маркетплейса у Беларусі прыйдзе нейкі беларускі ритэйлер, потому что это для нас не вельмі добра, калі нашыя эканамічныя магутнасці ўсе акупаваныя расійскім бізнесам. Гэта таксама падкоп пад нашу незалежнасць. У нас ёсць свае там онлайн-сістэмы, ну, фірмы па онлайн-гандлю, так, але яны, конечно, не могуць складаць канкурэнцыю гэтаму Wildberries і Озону просто па эфекту маштаба, што калі ты больш здаровы, больше у тебя колькасць, ну, эфект маштаба, это калі у тебе в эканоміцы такая штука, калі чым больше у тебя маштаб вытворчасці, тым менше у тебя дадатковыя затраты на кожную дадатковую адзінку прадукцыі. Ну, маржинальны кост у тебя змяншаецца. Бок чым больш, грубо кажучи, у тебя здаравенны завод, тым танней тебе на этом заводзе штосьці ствараць. Вось. Але, конечно, па зразумелых прычынах беларускія ритейлеры не могуць скласці канкурэнцыю гэтым Wildberries. І вось што цікавае заўважыў, што калі Wildberries ідзе ў выніку украінскіх удараў з беларускага рынку, што вельмі верагодна, што можа адбыцца? Вось праціўнікі санкцый унутры дэмакратычнага руху, у нас ёсць такі лагер, который кажуць, нет, не надо санкцый. Гавораць, што санкцыі, маўляў, супраць Беларусі штурхаюць Беларусь у бок Расіі. Вось перастаюць Беларусі эканамічна супрацоўнічаць з Еўропай і вымушаная, значыцца, супрацоўнічаць з РФ. Але што мы бачым? Мы бачым роўна наадварот, што украінскія санкцыі наадварот штурхаюць Беларусь ад Расіі. Прямо зараз на нашых вачах украінская форма санкцый, да, у іх свае санкцыі, значыцца, больш эфектыўныя, чым у Еўропы. Яны забіваюць расійскага манапаліста на тэрыторыі Беларусі. Фактычна выганяюць яго з нашага рынку. Яны расчышчаюць месца пад нашых беларускіх прадпрымальнікаў мясцовых. Прытым робяць яны гэта нават не заходзячы на тэрыторыю Беларусі, выключна працуючы па Расіі дыстанцыйна. І стымулююць нашых прадпрымальнікаў менш мець справаў з Расіяй, бо там грамадныя рызыкі. Згадзіцеся, цалкам відавочна, што зараз многія прадпрымальнікі задумаюцца, ці варта ім мець справу з расійскімі ритейлерамі, з расійскім онлайн-гандлем, калі твой тавар можа проста ў любы момант згарэць, і кампенсацыі ніякай ты не атрымаеш. Вось, таму задайцеся пытаннем, што санкцыі ўсё ж такі штурхаюць, санкцыі, любы ціск на Расію, ўсё ж такі штурхаюць Беларусь да Расіі, ці ўсё ж такі ад Расіі. Вось такое вось пытанне, не ведаю, рытарычна, не рытарычна. Падсумуем тым, што, сябры, насамрэч, любы удар па расійскай эканоміцы – гэта удар па рэжыму Лукашэнкі.
чым больш такіх удараў будзе нанесена, тым у большай бяспецы будзе наша незалежнасць і тым бліжэй будуць перамены ў Беларусі. Нам трэба заслабленне Расіі любым коштам, у любой форме, эканамічная найперш, а за эканамічным заслабленнем прыйдзе і вайскова-палітычная. І там мы зможам нарэшце аднавіць незалежнасць Беларусі і выбудаваць сабе нармальную краіну. І дзякую грамадным украінцам за тое, што яны зараз нам у гэтым дапамагаюць. Робяць для гэтага вельмі істотныя крокі, якія мы самі, на жаль, зрабіць не можам. І плацяць за гэта жыццямі сваіх людзей. Вось галоўнае, сябры, што я хацеў сказаць. Я бачу, у чаціку нікога няма, 36 чалавек глядзіць. Дзякуй вялікі ўсім, хто далучыўся. Нагадваю аб катэгарычнай неабходнасці мяне падтрымаць праз Patreon, праз спасылкі ў апісанні. Ну, вядома, для тых, у каго ёсць такая мажлівасць. У каго няма, забяспечце найперш сябе, апошняе аддаваць не трэба. А грамадны дзякуй тым, хто ўжо падтрымаў. Дзякуй нават тым, хто паставіў мне лайк. Я спадзяюся, вы не забудзеце таксама гэта зрабіць. Гэта таксама ваша падтрымка, гэта таксама важна. Я вельмі рады быў сёння з вами паразмаўляць, сябры. Калі ласка, хто робіць на карысць Беларусі, не спыняйцеся гэта рабіць, не расчароўвайцеся, не падайце духам. Наша барацьба цяжкая і доўгая, аднак яна абавязкова прынясе свой плён. У кожнага народа, які ідзе да сваёй свабоды, заўсёды барацьба бывае цяжкая і доўгая. І мы ў гэтым плане не выключэнне. Давайце гуртавацца, давайце паважаць адзін аднаго, сябраваць, умацоўваць нашы гарызантальныя сувязі і разам рухацца да нашай агульнай мэты свабоднай і дэмакратычнай Беларусі. І я шчаслівы, што магу гэта рабіць разам з вами. Всё, сябры, да сустрэчы праз тыдзень. Заставайцеся на канале, падпісвайцеся, хто яшчэ не падпісаўся. Всё будзе добра. Жыве Беларусь!